Дорогие мои суродичы, дорогие сябры Беларуси Беласточчыны. Ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі вітаю вас з стагоддзем. Святкуем мы сёння не толькі юбілей таго слаўнага 25 сакавіка 1918 году, калі народ наш аб'явіў свету, што скідае апошняе ярмо дзяржаўнай залежнасці, але і стагоддзе змагання, часта ў вельмі цяжкіх умовах, каб ажыццявіць ідэалы, запісаныя ў граматах БНР. Каб пераканацца, да якой ступені народ наш быў гатовы ўжо ў 1918 годзе увайсці ў сям'ю развітых дзяржаваў свету, прыпомнім некаторыя з ідэалаў, якія дзяды нашы марылі ўжо ў 1918 годзе ажыццявіць у незалежнай Беларускай Народнай Рэспубліцы і запісалі ў граматах БНР. Вольныя выбары, рэлігійная талерантнасць, правы меншасцяў, вольнасць слова друку сходаў, забастовак і хаўрусаў, вольнасць сумлення, роўныя правы полаў, незачэпнасць асобы і памяшкання, правы і вольнасці працоўнага люду. Дзеля незалежных ад нас прычынаў 100 гадоў пазней чалавечая годнасць, свабода, справядлівасць і людскія правы яшчэ ўсе застаюцца няздзейсненымі ідэаламі БНР. Але народ наш жыве. Шлях наш быў цярністым, але мы выжылі, не дазволілі згаснуць нашай паходняй надзеі. 100 гадоў няслі мы яе ўсе разам з вялікімі цяжкасцямі на бацькаўшчыне, з глыбокай верай пад знакам пагоні ува ўсіх краінах свету, куды лёс нас закінуў. Дзякуючы гэтай паходняй надзеі аднавілі мы дзяржаву Беларусь у 1991 годзе. Бо не было б БНР, не было б ССР, не было б сёння і незалежнай Рэспублікі Беларусь. Сёння ўсе мы маем права ганарыцца гераізмам і стойкасцю нашых продкаў і вытрываласцю нашага народу. Беларусь заняла сваё месца ў сям'і народаў свету. Аддаю чэсць менавіта Язэпу Варонку і ўсім беластачанам за іх вялікі ўклад у змаганне за БНР. Дарагія мае суродзічы, цяпер будучыня ў нашых руках. Залежыць ад кожнага з нас, калі мы здзейснім рэшту ідэалаў БНР, усе ідэалы БНР. Дык давайце скарыстаем з гэтага вялікага юбілею, каб даказаць сабе і свету, што мы годныя іх. Жыве Беларусь!